Геймерки і геймеры, вітаю вас на канале. Другі эпізод рэплейсту. Будзем працягваць. Што чакае нашага рыча далей даведвацца. Пакуль што, канешне, зусім не зразумела, як мы збіраемся вяртаць ворану яго цела. Нам бы пакуль выжыць. Это наша першая задача. Так. Ой, это было спецыяльна зроблена, што каб я не пабачыла. Там адмалявалі дрэва такое на пярэднім плане. Я нагадваю, што гульню ўжо можна набыць, купіць у Steam за 20 еўра. Альбо ў геймпасе таксама ёсць. Як бы сваю падтрымку вырашайце самі, якая яна будзе. Секундачку, Кайл, у нас тут щось здарилося. Гопнікі на нас ідуть. Здається, вокзальні босяки не поспели тебе сустрэць. Нічого, я патлумачу, як живеться за стяною. А зараз я тебе палкой патлумачу. Насамрэч все просто, ты альбо драпежнік, альбо здабыча. Так, X, каб ухиляться ад ворожых атак. І... А чому? Ти не хочеш мені, дати його ударити, наприклад? Адбить з жовтим. А, коли жовтим, то можна навіть так зробити. Така... Я просто атакувати мені не дає, покуль хоче, щоб я навчилась. А, да, мені треба було 3 рази. Такого не було, до речі, у гэтай демці, каб вот так ухиляться і блокувати атаки. Ой, червоний, це, напевно, від чого? Немагчыма ухилиться. Нічого, у нас тут ніяке комбо пайшло одного за іншим. Я не поспела, трохпутник. Это не блокуется. Так, ну ладно, разбираемся. Давай еще раз. Обана. Да, трошку мы их отрымали. Там что с теми хотеть, или треба... Так, просто улево збегаем, поглядеть, может там так само что-то можно собрать. Щось тут можна отсканувати. Так, скануємо. Так, успаміни того, хто вижив. Потім медики почали памірати побач зі своїми пацієнтами. Тепер гэта вядома як другаснае забруджванне, але тады мы называлі гэта праклёнам, што караў людзей, якія адважыліся супрацьстаяць канцу часоў. Хто мог падумаць, што пацярпелыя людзі таксама былі крыніцай радыяцыі. Спадар Рэя спыняецца, каб перавесці дух, каб прыпыніць адарванае пасаджанае, каб прыпыніць адарванне перасаджанай тканкі. Яму даводзіцца прымаць імунодепрэсанты, а нядаўняя прастуда яго аслабіла. Адно можна сказаць дакладна, працягвае ён. Гэтая штука не дыскрымінуе. Чорныя і белыя, мужчыны і жанчыны, багатыя ці бедныя, усе аднолькава заставаліся гніць без скуры. Каб змагацца, мы мусілі зразумець з уласнага горкага досведу, што насамрэч азначае слова адзінства. Так вось. Я забіў з дапамогай твайго цела, Воран. Гэта няправільна, але нашае выжыванне дастаецца прыярытэтам. Я аптымізую ресурсы арганізма, каб забяспечыць максімальную фізіялагічную эфектыўнасць. Лічучы, колькі беларускіх всякіх стрімераў праходзяць рэплейс, то, видите, можна прямо агучку з нас всіх склеіць, напэўна. Так, катастрофа праз 20 год.
14 ліпеня 1965 года. Катастрофа Трыніці праз 20 гадоў. Так. Узгадваючы мінулае, можна сказаць, што катастрофа пачалася задоўга да 16 ліпеня 1945 года. Ніхто не пытаўся ў нас, ці хочам мы гэтых ваенных выпрабаванняў. Ніхто не растлумачыў нам, што такое радыяцыя. Наступствы выбуху былі проста праявы сістэмнай абыякавасці ўрада да народа. Што нагадваем? А прыярытэтам палітыкаў было прымусіць сведкаў замаўчаць і схаваць сапраўдныя маштабы катастрофы. Замест таго, каб ратаваць жыцці, яны адчайна імкнуліся захаваць годнасць. У выніку былі страчаныя сотні тысяч амерыканскіх жыццяў, і амаль траціна нашай тэрыторыі стала непрыдатнай для жыцця. Для нас, нашых дзяцей і будучых пакаленняў. Тым не менш, у поўным эканамічным і сацыяльным калапсе, у віхру масавых грамадзянскіх хваляванняў наша нацыя паўстала з радыеактыўнага попелу. Нарадзілася ініцыятыва «Фенікс». Шырокая сетка прыватных бальніц, даследчых устаноў, дабрачынных арганізацый і прытулкаў, створаная рукамі неабыякавых грамадзян. Аб'яднаных агульнай мэтай, барацьбой са смерцю і разбурэннем. Сёння ініцыятыва ператварылася ў паўнавартасную карпарацыю, што працягвае натхняць і падтрымліваць людзей у імкненні да лепшага, моцнага і надзейнага грамадства, якое старанна працуе, каб нацыя была здаровай, сытай і абароненай. Гэта Чарнобыль 2.0. Так, нам трэба неяк на вось гэтую штукенцу. Не, нам трэба спачатку дапіхаць вось гэта. Бярыся. Неяк вось тут все адпускай. І куды? Цікава, ну давай. Ваши варыянты. Ну, лагічна, што яму няма куды скочыць. Але там нават стрэлка намалёвана, што нам неяк трэба наверх. Можа, нам у іншы бок проскакаць? Оба. Вось гэта я мозг, вось гэта да. Узровень чалавечай агрэсіі не адпавядае маім данным. Уоррен. Такс. Давай. Так, наши галоўныя ворагі першага эпізоду паваленыя дрэвы. Такс. Некая кат-сцэнка будзе. Тэрміт. Дейл, гэта Кайл, адгукніся. Яны што, зноў ганяюць гэтага дзяўбанага кагосьці? Хто ты такі, халера? Я Рыч, я заб'ю тваіх калег. Вельмі прама. Што за табе гамон, гніда? Нейкіх хлопцаў там паклікаў, як быццам бы. Давай, трохкутнік. Не спрацаваў трохкутнік зноў. Да, я не паспяваю трохкутнік прыціскаць. Давай. Будзем тады ухіляцца. Ну, трохкутная анімацыя, атрымалася. Ты просто так файна выглядае, што яе, банальна хочацца паглядзець неяк. Там штосьці яшчэ можна адсканаваць. Давайце. Чытаніны, конечно, шмат не ведаюць. Вам цікава? Мне пакуль што цікава паглыбіцца ў атмасферу. Кардонка з адукацыйнай настольнай гульнёй на
эканамічную тэматыку ліцэнзаванай кампаніі Фенікс. Надпіс на скрынцы прадугледжвае безліч забаў для ўсёй сям'і падчас спробы аднавіць разбураную эканоміку і стварыць лепшае грамадства дзякуючы развіццю навукі і медыцыны. Неагрэсіўных людзей не выяўлена, магчыма, яны дзесьці хаваюцца, Воран. Альбо іх проста няма. Чаго чакаць ад чалавецтва ў постапакаліпсіс? Такс. Ну, напэўна, нам трэба неяк назад, наперад, то мы не даскочым. Такс. Дарэчы, бачыла за дзень да рэліза, за пару гадзін, можа, да рэліза пост, што гульня сабрала 1 мільён віш-лістоў. На жаль, канешне, віш-лісты не заўсёды ператвараюцца ў продажы. Таму тут за намі з вамі Welcome to Phoenix City. Ну, магчыма, лепш было тут скончыць першы эпізод. Ну, як ёсць. Я думала, тое падыдзець. Так, некая паўночна-амерыканская асацыяцыя грузавікоў. У архівах сцвярджаецца, што тых, хто жыве за межамі гарадскіх сцен, забяспечваюць усім неабходным, але гэтае месца разбуранае. Surprise. Ці ведаў Воран? Я думаю, Воран там мусіў ведаць, як насамрэч, якая сітуацыя. Калі ён пабудаваў гэтыя штучныя... Ну, я ж націснула. Інтэлект. Так, напэўна, трэба будзем яго рухаць. Машына там такая файна стаіць. Пасатик бульбу возить. Так, надвор'е змянілася даволі хутка. Так, паўднёва-заходний. Что это дистрикт, что это... ну там. Працоўны. Гэты раён таксама быў часткай Фенікс-Сіці да таго, як пабудавалі сцяну. Это было ў дэмцы. Толькі ў іншым выглядзе, як быццам бы дэмку што ли спецыяльна перабудавалі з нейкіх урыўках гульні, а не нават не частка гульні. Гэтыя людзі пагражаюць нашаму існаванню, нам трэба быць пільнымі, каб выжыць, Воран. Нам трэба не трапляцца на святло, гэта мы ўжо ведаем. Паспей. Не паспелі, но мы і так пачалі ісці, ну, як толькі, так сразу.
вы думаете самое разумное? Значить, каля другої треба трошку почекати, поки Ліна може переїде, щось таке. Пожалуйста. Нам треба пристосуватися до ритму світлового проміння, Уоррен. Це я вже ведаю кое-чого після демки. Ой, сьогодні наше полювання. Ой, це було ризиковано, як. Некий киллер-шип. А, киллер Z-шип. Так, треба заскочити, але давайте промінь почекаємо. А ладно, не треба чекати промінь, здається. Так, все отрималося. Эта мясцовость становится все больше ворожей, и все ж нам удается выжить. Барбершоп. А, не, окей, это докладно гэта і было ў дэмцы. Толькі мне здаецца, я там доўга тупіла і не ведала, як сюды залезці. А тут вось у мяне неяк атрымалось порасцей. Можа, перарабілі пасля там пасля водгукаў, так бы мовіць. Можа, не адна я там тупіла. Давай, скидывай яго ўніз. Ну, ўніз таксама здаецца. Не курыць. Так, захавала нас зноўку. Што там за мітусня? Мабыць, зноў паскуднік крата, а бландычык проста звар'яцеў, калі мы кокнулі ягонага шэфа. Так што не даглядзіш вокам, заплаціш бокам. Ну, придется их... Да, придется за ними биться. Ой, ой. Это мой пистол. Треба яго неяк. Ай, я забыла, на якую ухиляться, на X. Зараз тебе будзе болюча. Все, яго больше немає. Так, нам прапановують обновить ник здоровья, але я думаю, мы и так здолеем. Так, скановать, что там у нас новое. Записка лудальника Ломбарду. Лаура, заўсёды правярайце ўсё дазіметрам. Выпрамельнікі ўсё яшчэ небяспечныя. Плюс на 100% здабываюцца ў брудных землях. Мне ў маім лабардзе не патрэбна гэтая дрэнь. Марта.
Такс. Новый рамень. Ты мяне так просто не возьмеш, як у падчас дэмца. Я ўжо ведаю некаторыя рэчы. Эй, скотч. Такс. Доскочили. Пахавала нас. Ой, нас тут зноўку. Ой, іх тут з пістоламі шмат. Да рэчы, да, у нас жыццё цалкам абнавілася. Ой, я паспела паціснуць, вау. Гэта трохкутнік. Нічога, яны таксама могуць ухіляцца. Все, заціснулі іх. Таймінг не атрымаўся. Але нічога. Лес на этой локацыі, можа, папярэднім разам быў босс нейкі у дэмце, вось якраз. Зараз тут просто з нейкімі зброі раскідалі чартоў. Так, нешта тут можна дасканаваць. Давай, некую фоточку зрабілі. Так, дзённік пастара. Наша абшчына памірае. На мінулым тыдні выселілі цэлы раён. Добрапрыстойным прапанавалі сучаснае жытло ў цэнтры горада. Некаторыя пераехалі на захад, але большасць пагадзілася. А тыя, хто застаўся, не цікавіцца ні богам, ні д'яблам. Хто я такі, каб канкураваць з прапаведнікамі з карпорацыі? Яны ў сваіх мядовых прамовах так яскрава апісваюць утульны і бесплотны дабрабыт за сценамі, якія яны будуюць, але якой будзе цана? Хто будзе выбіраць вартах? Яны кажуць, што будуюць каўчэг, але я бачу вавілонскія вежы. А, я думала, на дах атрымаецца, придется зноў біцца. Трохкутнік я паспела паціснуць. А. Не паспела гэтым разам. Паспела. Ну, я скілавічка. Можа, можна было на жорсткім узроўні праходзіць. Пакуль што самай складанай часткай было пераскокваць дрэвы. Ой, зноўку. Нас пераследуюць гэтыя тэрміты. Давай, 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 давай. Внутр. Так, у нас тут можна униз спачатку. Так, каб скарыстацца гэтым тэрміналам, нам спачатку трэба ўключыць генератор Воран. Чаму я з ім размаўляю гэта трошку? Это что такое? А, это можа генератор, але его можна туды да правай нейкай машыны. Так, усталяваць. Да. Так, что можно глядеть? Портативная батарея. Не, вось чакайце, вось я хочу сабе музыку сапраўды ўключыць. Я хочу, каб яна просто грала. Як мне закрыць так, каб яна працягвала граць? Не буду 3 хвіліны просто вось так сидзець і слухаць песню.
Ну, это назад. Так, или я все включила и... Так, ну так само я не играю. Эх. Так, у нас там все отрымалось. Давай будем скотчить. Мгм. Так, ісці далей или не? Мы спочатку там ось ще нешта просканаваць можна. Так, інаўгурацыйная прамова. Мае сябры і суачыннікі. З пачатку гэтага стагоддзя на зямныя кантыненты надыходзіць часы навальніц. Выпрабаванні, што палі нашай краіне, паўтараліся зноў і зноў. Мы прайшлі праз наступствы уласнага навуцтва і прагі да ўлады. Гэты факт вызначае сённяшні дзень. Вы заклікалі нас да канца аддана служыць народу нашай вялікай краіны. Так, мы спынілі непатрэбную жорсткую вайну. Так, мы захавалі адзінства нашай краіны перад пагрозай ядзернай катастрофы. Так, мы нарэшце засяроджаліся на сваім народзе і сваёй будучыні. Але гэтага недастаткова. Надышоў час аднавіць нашу нацыю, паўстаць з попелу. Мы прайшлі ў гэты свет не каб змагацца, не каб забіваць, не каб заваёўваць. Мы прыйшлі ў гэты свет, каб квітнець і выконваць Божую волю. Нішто не адлюстроўвае Божую волю лепш, чым воля чалавечая. Воля тых, хто не ўцёк, не адступіў, найлепшых сыноў і дачок Амерыкі. Ініцыятывы Фенікс. Усё, чаго мы дасягнулі за гэтыя 7 гадоў, было б немагчыма, калі б ініцыятыва не змагалася, каб выправіць сітуацыю. І каб захаваць гэта адзінства, каб адказаць на выклікі нашага часу, дазвольце абвесціць мае указы першага дня. Беспрэцэдэнтныя бюджэтныя расцэнкі на медыцынскія, біялагічныя і сацыяльныя праграмы і даследаванні. Шмат каго трэба вылічыць, і мы гэтага дасягнем. Поўная забарона на выкарыстоўванне атамнай энергіі. Бог даў нашым землям бясконцыя дары прыроды. Мы будзем карыстацца імі рацыянальна і бяспечна, кожнаму на спажытак. Новае працоўнае месца і квоты для тых, хто гатовы служыць Амерыцы разам з намі. Ініцыятывы Фенікс. Шахты, фабрыкі, навуковыя універсітэты. Давайце разам будаваць нашу будучыню. Канстытуцыйная забарона любога ўдзелу ў вайне. Мы пакажам свету, што сапраўднай велічы можна дасягнуць верай, цяжкай працай і тэхналагічнай рэвалюцыі. Нарэшце, стварэнне спецыяльных урадавых камітэтаў з абранымі прадстаўнікамі ініцыятывы Фенікс. Яны разумелі, як ратаваць нашу краіну і ведаюць, як весці яе ў будучыню. Мае суайчыннікі, я дзякую вам. Архіўны блакад. Вяртанне да каранёў. Здабывайце больш вуглю для лепшага заўтра. Так, ну, цяпер можна і далей. А, не, окей, вось гэта босс. Мяркую, што замеў бессэнсоўна размаўляць воран. Гэй, прыдурак, думаеш, ты круты? Во што я табе скажу, дружа. Зараз я цябе на шматкі парву. Хапай яго. Ой, я щось згубілася, тут так шмат персонажаў. Дзе ў гэтай сітуацыі я? Так, трэба іх павыносіць. Я нават яшчэ не карысталася гэтым біоскотч. Ай. Трэба. Я надеюсь, смогу уже некалькі разоў обновить. Не рагавала. Ну давай, босс.
Ой-ой. Ну. Нормально, нормально йдемо. Яго немагчыма атакі блакаваць, але мы ухіляліся вельмі добра. Што гэта не мы яго завалілі? Што ліхтар там? Снайпер тэрмітаў. Так, лавіць цябе было добрай забавай. А цяпер стой ціха, так будзе менш балюча. Я не ведаю, як вырашыць гэтую сітуацыю, Уоррен. За нас яе вырашыць іншая. Яка анімацыя, просто смак. А чмурэнна, дзетка, бачыў гэты таночак? Баявік Тэрмпаст хутка на ўсіх экранах. Але зараз няма часу на захапленне, улазь хутчэй сюды, пакуль новых не набегла. Так. Нарэшце мы будзем ведаць, зараз як мы з ім сустрэнемся, што за межамі дэмкі. Дароўкі. Авой, ледзь не з'елі цябе жыўцом. Толькі дулю з'елі. Чувак, ну ты дужы. Далёка зайшоў, па дарозе раскідаў тэрміцкі гной. Мне трэба быць напагатове, альбо ты зоймеш маё месца, га-га. Ведаеш, я звычайна выцягваю новенькіх проста з ямы, ну, калі паспяваю. Ай, карацей, мяне клічуць Тэмпест. Я Рыч. Як Рычард ці як чортава маніяцкая машына карпорацыі? Да жартую я, чувак, супакойся, не мне судзіць. Всё добра, Рыч, я адвязу цябе ў бяспечнае месца. Давай, прадыхайся, бо хуценька нам трэба будзе зматаць вуды. Пра свой стан? Для браконнага, які толькі што з канвера, ты вельмі спраўны. Якую частку цела яны забралі? Цела цэлае, толькі троху пашкоджанае. Тады як ты сюды трапіў? Я збег, потым я ўпаў са сцяны і нейкім чынам выжыў. Нават не ведаю, пашчасціла табе ці не, бо сюды карпорацыя скідвае свае адходы. А мы і ёсць адыходы, альбо браконы, калі больш даспадобы. Што пра тэрмітаў? Чаму ты не варожа настроены? А чаму я павінен? Хіба так пра нас кажуць у горадзе? Усе людзі, з якімі я сутыкаўся, праяўлялі незвычайную агрэсію. Чувак, не былы ты людзей з тэрмітамі, гэта гвалтоўныя вырадкі. Жывуць у старых шахтах, а на нас палююць дзеля забавы і дзеля ежы таксама. Так што, калі ты іх бачыш, забівай, альбо ўцякай. Як вярнуцца? Мне трэба вярнуцца за сцяну, як мага хутчэй. Усім трэба, ведаеш, усе пачынаюць з адмаўлення. Потым прыходзіць цудоўнае прыняцце. Што ты маеш на ўвазе? Ну ты бачыў гэтую праклятую сцяну? Яна непераадольная. Так што, калі ты не ўмееш летаць альбо плавіць рэчы вачыма, чакай, пісталет, ты можаш ім карыстацца. Так, я ўзяў яго ў забітага паліцанта, мяркую, што беемазок разладзіўся. Таму я... Ну нічога сабе, бракоўны карыстаецца карпарацкай зброяй? Авой, хутчэй бы пабачыць твары радцаў. Тады ўжо яны вянова зменяць кружэлку. Давай, Рычайка, заскаквай машыны, я дапамагу табе вярнуцца, мы ўсе вернемся. Менавіта так заканчвалася дэмка, і менавіта так, напэўна, закончыцца гэтая другая серыя. Альбо не. Я пазнаю гэтага чалавека, нам трэба ісці за ім, паліцыянты будуць яго шукаць, яны правядуць нас назад у лабараторыю. Да. Ось такая другая частка прыгод Рыча.
І як бы лагічна ўсё ж такі кропка, я лічу. Таму дзякуй вялікі за прагляд. Нейкія ў нас будуць даволі кароткія серыі атрымлівацца, але магчыма тады вы будзеце іх глядзець. Пабачымся ў наступнай, каб даведацца, куды мы прыехалі, з кім новым пазнаёмімся, не толькі з пацукамі. Вось. Да сустрэчы.